Рады вітаць вас, паважаныя пяцікласнікі. Падчас мінулай сустрэчы мы з вамі вялі гутарку пра галоўныя члены сказа. Мы ведаем, што такое граматычная аснова. Успомнілі, як падкрэсліваецца дзейнік і выказнік. Ужо падчас мінулай сустрэчы вы заўважылі, што ў сказах, акрамя граматычнай асновы, ёсць іншыя члены сказа, і мы іх назвалі даданыя. Вось пра іх і пойдзе ў нас сёння гаворка. Тэма нашай сустрэчы – даданыя члены сказа, дапаўненне, азначэнне, акалічнасць. Мы паспрабуем знайсці адказы на наступныя пытанні. Якія члены сказа называюцца даданымі? Што такое дапаўненне, азначэнне, акалічнасць? Якімі часцінамі мовы выражаюцца? Як падкрэсліваецца ў сказах? А зараз здзейснім вандроўку па прыгожых куточках роднай зямлі. Паслухайце вершаваныя радкі. Мы пакажам нашую краіну, нашы нівы, рэчкі і лясы. Прывітае вас, браткі, гасцінна, сонца небывалай красы. Вызначце граматычную аснову ў сказах. Так, у першым сказе дзейнік мы, а выказнік пакажам. У другім сказе дзейнік сонца, што зробіць, прывітае. А як вы думаеце, ці прыгожа гучалі б вершаваныя радкі, будова якіх складалася толькі з галоўных членаў? Я згодна з вамі, не вельмі прыгожа. А якія словы упрыгожылі гэтыя сказы? Я думаю, вы заўважылі, што ў сказах, акрамя дзейніка і выказніка, ёсць іншыя члены. Яны і ўпрыгожылі нашы сказы. Іх мы называем даданыя члены. Да даданых членаў адносяцца дапаўненне, азначэнне і акалічнасць. Давайце звернемся да матэрыялу нашага падручніка і выканаем практыкаванне 155 на старонцы 91. Нам неабходна дапоўніць табліцу склонавымі пытаннямі і прыкладамі форм назоўнікаў. Націсніце, калі ласка, на паўзу і выканайце заданне. Праверым, ці так у нас атрымалася. Назоўны склон – хто, што, чалавек, зямля. Родны – каго, чаго, чалавека, зямлі. Давальны – каму, чаму, чалавеку, зямлі. Вінавальны – каго, што, чалавека, зямлю. Творны – кім, чым, чалавека, зямлёй, зямлёю. І местны склон – пры кім, пры чым, пры чалавеку, на зямлі. Спадзяюся, што вы паспяхова ўспомнілі склонавыя пытанні. А прыпомніце, калі ласка, які член сказа выражаецца назоўнікам у назоўным склоне? Правільна, гэта дзейнік. І запомніце, усе склоны, акрамя назоўнага, называюцца ускоснымі склонамі. Для таго, каб зразумець, які даданы член сказа называецца дапаўненнем, азначэннем, акалічнасцю, мы з вамі запоўнім вось гэтую табліцу. Запаўненне мы будзем рабіць на аснове тэксту. Перад вамі тэкст. Запішыце прапанаваны тэкст у сшыткі. Падкрэсліце граматычныя асновы ў кожным сказе. Націсніце на паўзу і выканайце заданне. Праверым, што ў нас атрымалася. У першым сказе граматычная аснова «лес выглядае», у другім «пралескі расплюшчваюць», у наступным сказе «смолкі палаюць», далей «восень упрыгожвае» і ў апошнім сказе «зіма дорыць». Малайцы! А цяпер паспрабуйце паставіць пытанні да выдзеленых слоў. Націсніце на паўзу і выканайце заданне. Праверым,
Расплющують що? Вочки. Упригожує що? Пущу. Упригожує чим? Диванами. Дорить кому? Йой. Дорить що? Футра. Успомніть, як називається питання «кому? Чому?», «кого? Що?», «ким? Чим?». Ми тільки що сказали, що це питання ускосних склонів. Значить, наші слова відказують на питання ускосних склонів. А що обозначають слова «вочки», «пуща», «диван», «футра»? Так, я не обозначаю предмет. А надпишіться зверху над виділеними словами, якої частиною мови вони з'являються. Натисніться на паузу, зробіться надписи. Що у нас отрималося? Слови «вочки», «пуща», «диван», «футра» – це назовники, а слово «яє» – займінник. А тепер скажіть, від якого члена сказа ми задавали питання до виділених слов? Так, від виказника. А тепер звернемося до нашої таблиці. Откажемо на питанні першого слупка. Будем вельми уважливые. Даданный член сказа, что обозначает предмет и отказывая на пытание ускосных склонов, выражается назовником або заименником и относится до выказника, называется дополнением. Дополнение при разборе подкресливается пунктирной линией. Таким чином, у нашем тексте мы знайшли дополнение. А теперь самостойно попрацуйте с означением. Означения в нашем тексте выделены и подкреслены. Откажите на пытание первого ступка нашей таблицы и заполните третий ступок и сформулюйте отказ на пытание. Який даданий член сказа називається значенням? Натисніть на паузу і виконайте завдання. Провіримо, які питання ви задали до значення. Ліс чий? Наш. Вочки які? Сині. Диванами якими? Вірасовими. Футра якої? Снежної. А тепер визначим, якими частинами мови виражені наші означенні. Так, наш – гэта займінник. А сінія – вірасовымі, снежнае – гэта примітнікі. А тепер паспрабуем сфармуляваць адказ на пытанне, які даданы член сказа называецца азначэннем. Праверым, што вы запісалі ў табліцы. Азначэнне – гэта даданы член сказа, які адказвае на пытанні «які», «якая», «якое», «якія», «чый», «чыя», «чыё», «чые» і абазначае прымету прадмета. Часцей за ўсё значэнне выражаецца прыметнікам, але можа быць і займіннікам. У сказе значэнне залежыць ад слоў, выражаных назоўнікам, і падкрэсліваецца хвалістай лініяй. У нашым тэксце ўжо падкрэслены азначэнні. Яшчэ не ўсе словы падкрэслены ў нашых сказах. Паспрабуем разам задаць да іх пытанні. Выглядае як? Цудоўна. Выглядае калі? Заўсёды. Расплюшчваюць калі? Вясной. Палають як? Ярко. Палають дзе? На лугах. Палають калі? У ліпені. Натисніть на паузу і надпишіть зверху, якими частинами мови виражені виділені слова, до яких ми ставили питання. Проверьте, чи так у вас отрималося. Цудоўна, заўсёды, вясной, ярка,
Гэта прыслоўі. А на лугах і ў ліпені назоўнік з прыназоўнікам. Я думаю, што вы звярнулі ўвагу, што пытанні да выдзеленых слоў мы задавалі ад выказніка. Такім чынам, мы пералічылі прыметы акалічнасці. У табліцы гэта будзе выглядаць так. Акалічнасць. Даданы член сказа, які адказвае на пытанні «як», «дзе», «калі», «чаму», абазначае спосаб дзеяння, час, месца, прычыну, выражаецца прыслоўем або назоўнікам з прыназоўнікам і адносіцца да выказніка. Пры разборы акалічнасць падкрэсліваецца штрых-пунктірам. Мы падкрэслілі ў сказах граматычную аснову і ўсе даданыя члены, а гэта значыць, зрабілі сінтаксічны разбор сказа. На адной з папярэдніх сустрэч мы дамовіліся, што будзем гаварыць па-беларуску правільна. Запомніце, беларусы дзякуюць каму? Напрыклад, дзякаваць каму? Бацькам? Прабачаем таксама каму? Прабачыць сяброўцы. Смяёмся мы таксама з каго? Смяяцца з сабакі. Калі мы збіраемся ў лес, каб назбіраць грыбоў, ягад і арэхаў, то па-беларуску звычайна гаворым «пайсці ў ягады», «пайсці ў грыбы», «пайсці ў арэхі». Будзем гаварыць па-беларуску правільна. На сёння наша праца з вамі завершана. Запоўненая нами табліца сведчыць пра тое, што мы паспяхова адказалі на ўсе пытанні, пастаўленыя на пачатку сустрэчы. Я думаю, што мы запомнілі, якія даданыя члены называюцца дапаўненнем, азначэннем, акалічнасцю. Я раю вам карыстацца гэтай табліцай пры сінтаксічным разборы сказа. Дзякую за працу. Да новых сустрэч!